Пароль тук-тук. Тук-тук, як водгук. Жалеза стук па калідорах. Аддаў? Прыняў. Як сам. Нармальна. Ключ і сцяна. Фенаменальна. Тук-тук, ідзем? Тук-тук, хавайце. У сцяну глядзець, не размаўляйце. Тук-тук, тук-тук па калідорах. І сёння стук, такі ж, як учора. Мне часам думаецца, што краіна, у якой маленькім дзецям ніхто не зробіць лятаючага змея, нават не можа прэтэндаваць на званне цывілізацыйнай. Для чаго патрэбныя ўсе танкі, самалёты, гарматы, ракеты, важныя дзядзькі і цёткі ў дарагіх скураных крэслах, калі маленькія дзеці не запусцяць летнім днём паветранага змея ў выглядзе вожыка. Калі ў сонца больш няма моцы быць у небе, гарэзлівы святла прамень знік на цёплай глебе. Выходзіць дзетак сцерагчы з нябёсаў вартаўнік, начны вандроўнік летуценны, месяц маладзік. Ён коцікам дае парады муркаць ля падушкі і адганяць камарыкаў, што лётаюць над вушкам. Сабачкам ён паказвае, дзе вартаваць ваш сон, каб пабудзіць не завітаў раптоўна нават слон. Спі, маё дзіцятка, побач будзе татка. А калі ён раптам знік, гэта месяц чараўнік, паклаў тату ўжо спаць і прыйшоў цябе люляць. Дні змяняюць ночкі, час заплюшчыць вочкі, а маладзік раскінуў у небе зоркі, як сняжынкі. Начныя ходзяць матылькі па іх, як па сцяжынках. І мышкі ціха, пакуль кот мурчыць яшчэ ля вушка, палезлі носікі памыць да коціка ў кармушку. Хай сонную тваю усмешку месяц захавае, ды перадасць тваёй матулі, што я яе кахаю. У снах вандруй і сустракай дзівоса ў светлых край. Люблю цябе, маё дзіцятка, баю, баю, баю. У мароз з лістом ад таты снежны кот бяжыць да хаты. Плошчу, парк і плот высокі ён мінае за 3 скокі. Я сказаў яму на вушка для сыночка і дачушкі прывітанне перадаць, сон святочны паказаць. Дзень прайшоў шчасліва. Увечар, калі ласка, засынаем кліва, каб патрапіць у казку. Сённяшнія цуды зноў пабачыш ноччу. Я з табою буду, альбо не, як хочаш. Засынай, бо ноччу всё табе прысніцца, дык заплюшчы вочы, каб не пасварыцца. Сёння дзень шчаслівы, як і кожны першы. Засынай імкліва, заўтра будзе лепшы.
Я хаджу яшчэ ў садок, у школу пакуль рана, але літары вучу плённа і старана. Первый вывучыла М, гэта значыць мама, а яшчэ і малако яго робіць крама. Ой, не крама, а карова з чорна-белай спінкай. Значыць, зараз будзе С, маё імя Сафійка. Сустракаю літар А у словах я багата. Там, дзе мама, там, дзе баба і, канешне, тата. Сярод літар ёсць адна, круглы абаранак. Гэта О і лічба 0, сонца на світанак. У словы літары складу з марамі, вядома. Тата, я цябе люблю і чакаю дома. Однажды крошка-паучок зимой на улице остался. А что же делать, невдомёк, ведь надо как-то и спасаться. Стоял вигвам неподалеку, индеец с дочкой в нем жил. И каждый день сквозь снег глубокий он на охоту уходил. Вот как-то раз, в прекрасный день, когда морозно было очень, наш паучок упал на снег, почти что умер, между прочим. Но тут же детская рука его со снега вдруг подняла. Согрев дыханием паучка, в вигвам девчушка побежала. Там положила у огня: «Скорее, дружочек, согревайся, пока жить будешь у меня, вот прямо около кровати». Малышка к ночи спать ложится, у изголовья паучок. Ему совсем-совсем не спится, ждет, когда снов наступит срок. Заснула девочка, сопит, а паучок сидит, сидит. Во сне девчушка застонала и вдруг руками замахала. Приснился ей кошмар ужасный, и слезы с глаз, весь сон ненастный, что надо паутинку свить, чтоб сны кошмарные ловить. Над головой у девчонки кипит работа паучка. Связал в кружок он пару крепких, красивых ивовых прутка. Подвесив круг над головою своей подружки дорогой, он паутинкою стальною плетет узор красивый свой. Сплел паутину внутри круга, украсил жемчугом речным, спокойно, чтоб спала подруга чудесным временем ночным. Подвесил перышки, игрушки, приладил камушки, ракушки, чтобы хороший был улов. Ведь получился ловец снов. С тех пор девчушка спит с улыбкой, и сны плохие не приходят, ведь рядом, в паутине гибкой, они приют себе находят. Пад касмічны парасон у пясчынкі зорак спаць кладзецца сонны сон, павітаўшы золак. Хіба сон таксама спіць? Як такое можа быць? Сон адведаў шмат планет, паблукаў у часе, праляцеў наскрозь сусвет мараў і фантазій, дзе ў аблоках хаткі, дзе дождж упоперак ідзе, рыбы размаўляюць і ўсю ноч катаюць задаволеных дзяцей у паветры і ў вадзе. Ну а ўдзень абдымкі, смех,
ладкі, падарункі, гульні, песні, госці, снег, кніжкі і малюнкі. Столькі нарабілася, што і сну не снілася. Добры воўк жыве ў лесе. Ні да кога ён не лезе, не хапае, не кусае. Ён слабых абараняе. У грыбы ідзе з вавёркай, з зайцам рве ў полі моркву, есць з казулямі маліны, з журавамі журавіны. Лісяняты, бабраняты, усе малыя звераняты за ваўком ідуць чародкай, кормяць ватаю салодкай, лезуць смела на калені і пішчыць у захапленні самы меншы барсучок. Пакатай мяне, ваўчок. Чырвоны колер любіць тата, а я люблю ружовы. Сёння ў нашым доме свята, дзень рознакаляровы. Маме дам я апрануць жоўтую сукенку. Брат захоча нацягнуць сінюю каўнерку. Вось прыехаў і дзядуля, ёсць яму абноўка. Трымай белую кашулю, едзь на камароўку. І шукай жа толькі, дзед, мне кавун чырвоны, будзем есці на абед. Дзень такі цудоўны. Не грусти пред сном, лисенок, тихо скутавшись в клубок. Даже если нет селенок, если тугок поводок, улетай во снах подальше, в тихий, хладный белый лес, или к тем морям манящим, где в лучах сияет шерсть. Улетай, где нет печали, и оставь весь мрак пред тем в царство в южной дикой дали, до тебя не тронутой никем. Там свободно рыщут звери, не боясь глубоких снов, следы лап смели метели, тьмой не бродит зверолов. Не грусти пред сном, лисенок, тихо скутавшись в клубок, даже если нет селенок, если тугок поводок. Дарэчы, гэта вялікі і важны кавалак жыцця ў няволі. Пісаць і размалёўваць лісты і паштоўкі з віншаваннямі дзецям. Па руках ходзяць трафарэты з коцікамі, кветачкамі, віньеткамі і сэрцыкамі. У дэфіцыце каляровыя алоўкі і асадкі. Часам узнікаюць гарачыя дыскусіі, як лепш размалёўваць. Напрыклад, ці могуць сэрцыкі быць не толькі чырвонымі ці ружовымі, але і жоўтымі, блакітнымі? Пры мне такая дыскусія скончылася міравым пагадненнем, што калі сэрцыка адрасавана жанчыне, дык хай лепш будзе чырвоная, а калі дзіцяці, можна і блакітная, але не зялёная. Але тое, што дзецям большасць татаў-арыштантаў нешта малююць, складаюць вершы, засведчаны мною факт. Праўда, вынік не заўсёды атрымліваецца чаканы. Бывае, што адказы на лісты так і не прыходзяць. Мінуў травень. Унучку Сафію, якой тады споўнілася 9 гадоў, потым папрасілі назваць лепшыя падарункі на дзень народзінаў. Дзяўчынка, толькі крыху падумаўшы, згадала: «А, бабуля ўзяла мяне на спатканне з дзядулем у турму». Ці мог калі ўявіць, што ўнучка будзе лічыць за падарунак спатканне са мной у турме? Не хацеў бы
сабе ў дзяцінстве такіх падарункаў. Падазраю, перажытае не забудзецца да канца дзён. Чаму дарагі і любімы чалавек у турме? Гэта ён дрэнны? Ці тыя, хто яго не выпускае з турмы? А мне ж казалі, што гэта добрыя дзядзі. Задумаўся, а колькі беларускіх дзяцей вымушаныя разважаць гэтаксама. Колькі з іх зведалі ў малыя гады расстанне з кінутым у турму бацькам ці матуляй. Зразумела, лічбай гора не вымяраецца. Для кожнага дзіцяці, якое засталося без роднага чалавека, гэта непазбежна моцны стрэс, удар па псіхіцы. Пасля такога удару варта чакаць адказу. Сын не будзе асабліва разважаць, за што і наколькі справядліва пакаралі бацьку. У душы застанецца крыўда, псіхалагічная траўма. Ці падлічваецца дзе колькасць дзяцей, якія чакаюць бацькоў з турмаў? Гэта ўвогуле кагосьці ў нас цікавіць? Я нарадзіўся тут дакладна. Тут я, напэўна, і памру. Але цяпер не гэта важна. Галоўнае, я тут жыву. Я тут жыву, такую маю звычку, бо зручна, смачна і утульна тут. Бо тут мая гарыць у небе знічка, і тут прыняты першы мой статут. Чаму не з'ехаў ты? Чаму застаўся? Пытанні чую гэтыя каторы раз. Тады турмы, напэўна, не баяўся. Тады не ведаў, пэўна, я параз. І той, хто край пакіне наш апошнім, прашу, на выхадзе не выключай ліхтар, каб ведаць, што гарыць святло ў кожным, хто захавае наш прастор для мар. Прастор зямлі, дзе нарадзіўся я дакладна, дзе некалі, напэўна, і памру, але цяпер не гэта важна. Галоўнае, што зараз тут жыву. Што адкажа зняволены, якому прапануюць пакінуць абрыдлыя сцены камеры? У дрэннае надвор'е часцей за ўсё адказвалі «гулялі». Гэта традыцыя. Быццам бы гуляць – гэта абавязак адных, а вадзіць гуляць – абавязак другіх. Ды яшчэ і па 2 гадзіны ў дзень. Таму фармальна нельга пытацца, маўляў, ці не жадаеце прагуляцца? І нельга адказваць «не». Але калі на покліч «прагулка» гучыць водгук «гулялі», ніхто не задае дурных пытанняў, як гэта вы маглі гуляць. Проста гэтая хата гуляць не ідзе. Вырашаючы пытанне «гуляць ці не гуляць», хата нагадвае сейм Рэчы Паспалітай. Прычым можа быць выкарыстана права ліберум вето. Так як гуляюць альбо ўсе, альбо ніхто, даводзіцца ісці на кампрамісы. А прычын застацца дома можа быць шмат. Хвароба, хоць даведкі ад доктара няма, адсутнасць адзення, абутку, альбо ідзе цікавы фільм, ці адвакат можа прыйсці. Але часцей за ўсё проста не хочацца мяняць шыла на мыла. Замест маленькай камеры апынуцца ў яшчэ меншым дворыку з небам за кратамі. Але гэтай раніцай перамог варыянт гуляць. Хоць і была нядзеля, дзень, у які гуляць звычайна не заведзена. Пасля адказу «так» кармушка расчынілася і раздражнёна пацікавіліся. «Вы надвор'е бачылі?» Хацелася б адказаць і падрабязна распавесці пра тое, як можна ўбачыць надвор'е з падвалу, калі адзінае вакно пад столлю, але пад зямлёй.
а ў дадатак закрыта суцэльнымі сталёвымі вейкамі. Але адказалі проста: «Не, Там ідзе дождж. Пойдзеце гуляць. пойдзем». Ад сваіх словаў вырашылі не адмаўляцца. Тым болей гэтае пытанне абмяркоўвалася хвілін 40. Чаго варты дождж у параўнанні з магчымым дыпламатычным крызісам? Кармушка гучна зачынілася. Яны пачалі апранацца і рассаджвацца вакол ужо ў чаравіках, шапках і куртках. Пасля адкрыцця дзвярэй марудзіць не дазвалялася. Кармушка зноў расчынілася, і голас выразна вымавіў: «Там усю ноч ішоў дождж, а зараз лівень». Магчыма, яны былі тугадумамі, але з другога разу зразумелі. І хоць за вейкамі шума дажджу не чутно было, адзін гучна сказаў: «Дзякуй, начальнік, мы гулялі». І камера, уздыхнуўшы і мацюкаючыся, пачала распранацца. На шэрых сценах, за фарбай на фарбе, у змытым мастацтве, чырвоным па беламу, Беларусь жыве. Ва ўсмешках і слёзах, у змораных вачах і ўсё роўна прыгожых, у воклічах і песнях, у мове і ў вершах, у светлых людзях, што ў цёмных месцах Беларусь жыве. У маленькіх аркушах паперы, у цёплых сонечных слоўцах Беларусь надрапана на тынкоўцы, намалёвана ў самых таемных месцах. Беларусь жыве у нашых сэрцах. Вышыванка, выжыванка, нібы сцяг мой у крыві. Адышла ў бок маланка, толькі ж мне не адысці. Узмаліўшись, згінуў лённік, скрозь маланкавы пажар, бел чырвона-белы коннік нас пад ворага імчаў. Вось і час мой, Божа, Езус, вораг стрэльнуў, сее жах. Бачыш, лёс адступ адрэзаў. Ён жа ноч спыніў у вачах. Сын Іван, дачка Іванка, як той лён, я ўзмалюсь за іх лёс. І згіну лён як у барацьбе за Беларусь. Мой родны кут, дай суперкрылы, ляцець буслом за небасхілы, праз завірухі ды праз хмары, шукаць згубіліся дзе мары. Хто іх згубіў? Дзе заблукалі? Куды зляцелі? Што шукалі? Буслы не зменяць накірунку. Ляцяць, не просяць паратунку. Лаві! Хапай чырвонай дзюбай, нясі дамоў, радзіме любай. Там недзе ёсць і мая мара. Вяртай, каб болей не знікала. Мая мара палягае ў тым, каб стварыць у нашай Беларусі ўмовы, якія дазволяць кожнаму з нас раскрыць свае таленты, выкарыстаць сваё прафесійнае майстэрства, стварыць сям'ю, выгадаваць у любові і дабрабыце сваіх дзетак. Шчыры дзякуй за ліст падтрымкі. Мне вельмі прыемна чытаць лісты з усіх куткоў Беларусі і з-за межаў нашай айчыны.
Гэта натхняе мяне жыць і верыць, што мы здольны браць на сябе адказнасць за будучыню Беларусі. Нашы ворагі ўвесь час імкнуцца раз'яднаць нас і нацкаваць адзін на аднога. Але нягледзячы на тое, што мы маем розную адукацыю, розны сацыяльны статус, належым да розных рэлігійных канфесій і маем рознае этнічнае паходжанне, мы ўсе разам з'яўляемся беларускай палітычнай нацыяй і маем свой агульны дом – Беларусь. Вітольд Ашурак. Беларуская мова любові. Ненавідзець не ў нашай крыві, бо сказана ў нашай мове пачынаецца ўсё з любві. Беларуская мова любові, толькі сэрцам магчыма пачуць. Тут крыніцы бруяць у размове, і над кветкамі пчолы гудуць. Беларуская мова любові. І каб бліжні без клопату жыў, мы і роднаму шчасце адмовім, і сябе аддадзім на крыжы. Беларуская мова любові. Гэтай мовы ў нас не адняць, мы і храмы, і замкі адновім, каб маліцца, спяваць і кахаць. Беларуская мова любові. І калі ты яе збярог, нават у адзенюткім слове цябе ў вусны цалуе Бог. Беларуская мова любові, хрысціянаў з усіх краёў, у самім Хрысце як аснове, Беларусь яднае наноў. Адгукнецца ў Менску і Шклове: не хлусі, не крадзі, не забі. Беларуская мова любові. Калі ты беларус, любі. Пра такіх кажуць, што ў адным месцы ў іх шыла. Гэта, вядома, няпраўда. Пры поўным ператрусе на засяленні шыла абавязкова б выявілі і забралі. Але ён жыў прыпяваючы нават без шыла і, здаецца, быў бессмяротны. Ён ляжаў на пярэдняй лініі, як на лініі фронту. Проста насупраць вочка. Але гэта яго не засмучала. Па начах ён чытаў кнігі, а днём спаў. А яны на яго глядзелі і клікалі да кармушкі. Вы! Так, вы! Падыміцеся! Чаму спіце? Прозвішча! Маё? Ён назваўся і дадаў зацікаўлена. А ваша? Рапарт. Кармушка бразнула, зачыніўшыся. А ён вярнуўся і расказаў усім пра манікюр і пра прычоску дзяўчыны, якая дзяжурыць на прадоле. На наступны дзень была дакладна такая ж гісторыя з новай прадольнай. У яго запыталіся прозвішча, ён запытаўся ў адказ і, пачуўшы «рапарт», не стрымаўся. А вы сёстры? Што? Сёстры рапарты? А я учора з вашай сястрой пазнаёміўся і зараз чую, што і ў вас такое ж прозвішча. Яшчэ аднаго рапарта за гэта ён не атрымаў, але і імя не даведаўся. А трэці рапарт, прызавы, за які належала паездка ў карцар, ён выйграў і наогул цудадзейным чынам. І быццам і не спаў, але ў дзверы пастукалі ключом па адчыненай кармушцы. Гэта азначала, што трэба падбегчы і запытацца, гледзячы знізу ўверх. Так, грамадзянін начальнік? А ён у адказ на тук-тук вазьмі ды і крыкне на ўсю хату. Хто там?
Потым усё ж давялося падысці. І нічога дзіўнага, што пра сябе давялося пачуць дакорлівае: Такі непаголены. Рапарт. З'язджаў на кічу ён у дзень, калі на прадоле дзяжурыла адна з сясцёр Рапарт. І гучна распавядала гісторыю, як у іншай турме адзін зэк выйшаў, закахаў сябе прадольную, і тую з турмы звольнілі, і яны жылі потым разам доўга і шчасліва. Тут лето і пекла, жыццё ў адпачынку. Навіны прыходзяць хутчэй за лісты. Любоў у лістах, у навінах навінкі. Зрываюцца планы, зрывае балты. Кіно пра вайну, батальёны на маршы, ляціць самалёт, камісар кліча ў бой. Тут пекла і так, але вораг наш страшны. Палонных не браць, мы ваюем з сабой. Сядай, калі ласка, сядзі, будь як дома. Такая спякота, сядзі, пачакай. Адпусціць вайна і пякельная стома, і шляхам адвечным пацягнемся ў рай. Суб'ектыўна чалавек у няволі павінны адчуваць роспач ад суцэльнага абмежавання, і ў першую чаргу гэта абмежаванне сувязі са знешнім светам, нават інфармацыйная блакада. Ёсць толькі ты, і недзе там, па-за сценамі турмы, тэарэтычна павінны знаходзіцца свет, насельнікі якога жывуць па нейкіх сваіх правілах. Верагодна, у гэтым і палягае канцэпцыя турмы. Самотны чалавек марнее і становіцца крохкім. Але на дзіва я не адчуваю адзіноты. Мае ворагі паклапаціліся замкнуць у краты маё фізічнае цела, але як накінуць кайданы на мае думкі? Яны не могуць пераканаць мяне, што сусвет па-за межамі турэмных муроў не існуе. І ваш ліст, пані, яскрава сведчыць аб тым, што я не адзін, што грамадства, адкуль я выйшаў, існуе. Я не самотны, саслабелы вязень, я здаровы, натхнёны ідэямі чалавек, і часовая няволя не перашкода для мяне. Шчыра кажучы, я больш непакоюся пра вас. Я сваю справу зрабіў, і, знаходзячыся ў палоне, мала чым магу дапамагчы сумленным людзям, якія знаходзяцца пад пагрозай рэпрэсіяў. Вам нялёгка, я ведаю гэта. Жыць з выпрастанай спінай цяжка. А выпрастацца пасля столькіх год прыгнёту яшчэ цяжэй, але гэта трэба рабіць. Адзінае, што я магу, дапамагчы вам і ўсім добрым людзям не здавацца. На гэта вы можаце цвёрда разлічваць. Бо сапраўды наша возьме. З павагай да вас, Вітольд. Правёў 17 дзён у шыза, дзе разважаў пра тленнае і займаўся спортам кожную ноч.
Цяпер у ПКТ. Тут тэмпература вышэйшая і даюць коўдры. П'ю смачную гарбату і каву, часам з малаком, расціраю сухое ў кубку. Цэны растуць. На ліміту 32 рублі за месяц атрымліваецца купіць усё менш і менш. На гэты месяц планую коробку сухога малака 400 грамаў, слоік падсалоджвальніку і 1 кілаграм самых танных цукерак. Пакуль ёсць гарбата, кава, гэта дае магчымасць разнастаіць меню. Чытаю кнігі, часопісы, загадкавую гісторыю Бенджаміна Баттана Фіцджеральда. Падпісаўся на 15 выданняў, але іх не прынеслі і паловы. Прасіў бацьку тэлефанаваць на пошту, разабрацца. Ён гэтую справу умее і любіць. Лісты таксама амаль не прыходзяць. Магчыма, людзі стаміліся пісаць. У гэтым і сутнасць вялікіх тэрмінаў зняволення. Пра чалавека проста паступова забываюць, нібы хаваючы жыўцом. Ужо змірыўся і стаўлюся да гэтага з гумарам. У нечым так прасцей. Лістоў мне ўвогуле не аддаюць. Без тлумачэння прычын, як звычайна. Дзіўнае рашэнне, улічваючы, што я на ўліку як схільны да суіцыду. Шкада. Людзі марнуюць грошы, час, эмоцыі. А гэта ўсё на сметнік ідзе праз кагосьці, хто, мабыць, схільны да садызму. Над белым полем, зімовым морам, у цішыні і сярод турбот, над маім шчасцем і маім болем, каторы месяц, які ўжо год ляціць, трымціць, невымоўна ззяе на чорнай коўдры родных нябёс, моя самотная і нямая, моя адзіная зорка лёс. Я ёй малюся, яе баюся, яе спрабую не заўважаць, а прыйдзе час, назаўжды спынюся пад зорным позіркам спачываць. Ужо не страшна, ужо не смешна, ужо ніякай няма бяды у тым, што сціхлі навокал песні, а замест песняў хрусцяць храпты. У любым краі, дзе на прадвесні ў вакно астрогу, мне ззяеш ты. Яе звалі Маша. У яе была шырокая радасная усмешка і вялізнае чырвонае сэрца ва ўсё тулава. А выйшла гэта так. Іх вялі па падвалах у двары, звыкла лязгаючы дзвярыма. Яны і так ведалі, што сёння на вуліцы снег альбо дождж, а на вуліцы аказалася казка. За ноч іхны вялікі дворык пакрыўся снегам. З левага боку ляжалі маленькія гурбачкі, правы жмурыўся яркай аблупленай цэглай. У дворыку не было ветру, стаяў маленькі плюс, і з такімі развешанымі на сцэне ружжамі стрэлы было не пазбегнуць. Амаль не дамаўляючыся, яны беражліва, каб не таптаць яшчэ не скручаны ў шары снег, каталі галаву, тулава і ногі, а затым горда ўсталявалі на лаўку ў цэнтры. Але гэта быў толькі пачатак.
Пад снегам хаваліся аскепкі чырвонай цэглы і цэменту, а ў сценах можна было знайсці згарэлыя запалкі, і яны працавалі, не пакладаючы рук. Але спрачаючыся пра неадназначныя мастацкія вырашэнні. Пігмаліён. Яе звалі Маша. У яе былі вочкі і носік, і нават акуратныя круглыя цэментныя вушы. Яшчэ ў яе былі ручкі і невялікія рожкі, таксама вельмі акуратныя. А яшчэ ў яе чамусьці быў драконавы касцяны грэбень ад пераносіцы да хваста. Але галоўнае, што ў яе была радасная пунцовая усмешка цаглянай мазаікай і такое ж, толькі вялізнае і выпуклае сэрца ва ўсё тулава. «Снегавіка разбярыце перад выхадам», — сказаў той, хто глядзіць зверху. Яны кіўнулі і абнялі Машу, і Маша схавалася ў кутку за дзвярыма. Ім яшчэ сказалі сцерці снежныя надпісы на сценах, а іх можна было толькі заляпіць. Зверху сачылі за тым, як яны гэта робяць, а Маша употай стаяла за дзвярыма і маўчала. І калі іх павялі назад, яны ішлі радасна і ганарліва, таму што там, за дзвярыма ў кутку, стаяла вельмі прыгожая Маша з вялізным пунцовым сэрцам мазаікай. Яна павінна была сустракаць усмешкай тых, хто наступны прыйдзе ў двор. Той, хто ішоў апошні, ніколі не сказаў ім, што канвойны заходзіў у дворык, і быў чутны гук, як пры ўдары нагой у жывот. У мяккі снежны жывот, прыкрыты вялікім пунцовым сэрцам. Ён вырашыў думаць, што яму проста падалося. Маё каханне вечнае да скону. Глядзі, ужо загойваюцца раны. Мой ціхі, лёсам мне падараваны, нашу пярсцёнак твой, нібы карону. Мяне жыццё і песціла, і біла, паліла сонцам, кідала на нары. Але глядзі, зацягваюцца шнары, і боль сыходзіць паступова, мілы. Растуць муры так цесна сярод іх. Не бачна, як займаецца світанне, але не бойся. Нашае каханне перажыві і час, і нас саміх. Трымай мяне упэўненай рукой, вядзі скрозь лабірынты і сутарэнне. Ты мне адзіны лек і суцяшэнне, мой свет, мой дом і мой спакой. Аканіцы заміраточылі пад напорам прыліву рання. Кожнай кропляй грыміць праточанай незакончанае трыванне. Дол калодзежны рэзкім росчыркам перакрэсліць шпакоў вяртанне. Крыку калівам, пстрыкам пошчаку незакончанае трыванне. Дражніць мур уяўленнем далечы, цень пацук шары хвост хавае, трызніць прышласцю, дасынаючы незакончанае трыванне. Мне тут вельмі цяжка, таму што я Сцяпан Латыпаў. І мне тут дастаецца больш за ўсіх. І мне тут вельмі цяжка, таму што я стараюся не чарсцвець. Я ўсё роўна стараюся любіць усіх. І тых, хто ў зялёнай форме, і тых, хто ў чорнай форме. Мне ад гэтага дастаецца яшчэ больш. У мяне ўжо 32 дні праведзеных у ШИЗА з пачатку года. На гэты момант
Гэта рэкорд. Больш ніхто столькі тут не адседжваў, нават бывалыя зэкі. У іх вочы на лоб вылазяць. Колькі ж можна катаваць? Што ты такога зрабіў? Нават тых, хто скраў мільёны і не прызнаецца дзе, катуюць паменш. Але ў прынцыпе нармальна. Я трымаюся, таму што выходжу і даволі хутка аднаўляюся. Яны думалі, нас пахавалі, а мы... Бульба! Як нас пахаваць? Мы зялёным зямлю прабівалі, спрабавалі да неба дастаць. Яны рэзалі нас на кавалкі, але кожны прарваўся наверх. Стала болей нас. Неспадзяванка! Вось! Трымайце яшчэ адзін мех! Яны ў цемры мяхі пакідалі. Яны думалі, гэта адказ. Але мы прарасталі ў падвале. Мы, жывыя, не знішчыце нас. Даражэнькая, любая моя мама, атрымаў твой ліст ад 14 сакавіка. Ён разарваў маё сэрца. Таксама, як і той дзень у Лідзе, калі мяне мітусліва хутка вялі ў суд, каб ты, мама, мяне не ўбачыла. А ты стаяла здалёк і глядзела, каб толькі на хвілінку ўбачыць свайго сына. Я ведаю, як табе цяжка, як ты пакутуеш ад немагчымасці ўбачыць і абняць мяне. І ад гэтага маё сэрца камянее. Мацуйся, моя мілая мама, будзь моцнай і дачакайся мяне. Памятай, што ў гэтым годзе я прыеду да хаты, і мы абдымемся з табою. Прабач мяне, што цераз мяне на цябе звалілася столькі гора і смутку. Але ты, мама, ведаеш, што я павінен быў узначаліць паўстанне ў Лідзе. Калі ўжо я спалохаўся б, то нашто тады мы вартыя? Спадзяюся, што твой бацька, дзед Мірон, ухваліў бы мой учынак. Ведаю, што мае сябры і сяброўкі з Бярозаўкі і Ліды падтрымліваюць цябе. Дай ім, Божа, здароўя. Яны цябе, мама, вельмі паважаюць і пішуць, што заходзяць праведаць цябе. Тома і Вольга пішуць, што таксама клапоціцца за табою. Тома пісала, што Андрейка наш служыць добра і хутка будзе дома. Прашу цябе, мама, памятай, што хуткім часам мы з табой сустрэнемся. Час, калі мы абдымемся, ўжо блізка. І я не зрабіў нічога, каб табе было сорамна за мяне. Люблю цябе і моцна-моцна абдымаю. Твой сын Вітольд. Вітольду Ашурку прысвячаецца. Дружа, ішлі мы поруч вызвольным тропам, тропам да запаветнай свабоды, да нашае свабоднае шчаслівае айчыны. Ён нас знайшоў, ён нас абраў. Ты гэты троп, як мог, прайшоў, а я іду яшчэ сваім зямным змагарным тропам. Тропам, які наканаваў сам Господ нам. І пастараюся і за сябе, і за цябе дайсці да нашае свабоднае айчыны. І ўсё ж апошняе з таго, што запомню пра радзіму, гэта былі не твары канваіраў. Гэта была вялікая, напалову неба вясёлка, падобная да той, што апошнім разам у ліпені бачыў над Калёніяй.
Тады назіраў за стыхіяй з вакна 3-го паверху сектару, цяпер гляджу з вакна адмысловага міліцэйскага мікрааўтобуса. Тады па зоне беглі рэкі шэрай дажджавой вады, па іх зламаўшы шыхт, уцякалі ад залевы мокрыя зэкі, за імі з-пад дашка назіраў афіцэр, схаваны ад стыхіі яшчэ і плашч-палаткай. Тады мне заставалася сядзець у калёне і палову тэрміну, за плячыма 2 шыза, наперадзе невядома колькі. А цяпер я ў бусе, які пад'язджае да літоўскай мяжы, і мяне сцерагуць толькі 4 ахоўнікі. Аднаго з іх у канцы падарожжа я ўсё ж пазнаў. Ён палкоўнік, бачыў яго ў Менску. Гэты твар я ніколі не забуду. Як не забуду велізарную вясёлку, якая ўсё не хоча знікаць, усё льецца і льецца у вочы скрозь зацемненае шкло. Страшэнна захацелася верыць, што гэта добры знак. Каля запраўкі, дзе ўжо пачынаецца памежны пункт Каменны Лог, бус зноў спыніўся. Пад'ехаў незнаёмы аўтамабіль з іншаземнымі нумарамі, з яго выйшаў прадстаўнік Міністэрства замежных спраў А. Тады канваіры загадалі мне выходзіць і моўчкі аддалі даведку аб вызваленні. А уручыў мой пашпарт і развітаўся. У аўтамабілі мяне чакалі пасярэднік М і Марыянна. Мы з ёй абняліся і пакуль не заехалі ў Літву, рук ужо не расчаплялі. Глядзі, вярнуўся я з турмы. Там зведаў краты, кайданы, вар'яцтва тамашняй гурмы. Вярнуўся нібыта з вайны. Прабач, вярнуўся я з турмы. Даруй мне гэту недарэчнасць, як быццам там адбыў я вечнасць, вярнуўся нібыта з вайны. Дзівісь, вярнуўся я з турмы, і сіл маіх не надта многа, бадай што страціў веру ў Бога. Вярнуўся нібыта з вайны. Пачуй, вярнуўся я з вайны. Сварыся, лайся сколь заўгодна, ды толькі прытулі лагодна, бо сёння я прыйшоў з турмы. Вярнуўся сёння я з вайны.